Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Уночак. Сёння мы пагаворым пра Ружанскі замак. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Ружанскі замак на мапе Беларусі. Ружаны на сённяшні момант гэта гарадскі пасёлак у Пружанскім раёне Берасцейскай вобласці. За 130 кіламетраў на паўночны ўсход ад Берасця. Гэта мястэчка з вельмі такой знакамітай і цікавай гісторыяй, вядома, з 16 стагоддзя. Калі казаць пра мапу Беларусі, то трэба сказаць, што калісьці ў 16 стагоддзі належала да Берасцейскага ваяводства, а сёння належыць да Берасцейскай вобласці. Лічыцца, што гэта адна з такіх жамчужынаў ці пэрлінаў Берасцейшчыны. Гісторыя будаўніцтва. Удальнікамі ружанаў на пачатку быў род Тышкевічаў. Аднак у 1598 годзе ружаны выкупіў канцлер Вялікага княства літоўскага Леў Сапега. Яму так спадабалася гэта мясціна, што ён вырашыў тут зрабіць сваю галоўную рэзідэнцыю роду Сапегаў. І пачаў будаўніцтва палацу. Вось гэта крыжападобны ў плане, з двума вежамі, пакоямі для дзяржаўнага архіва, ён канцлер, з такімі абарончымі умацаваннямі, і таксама ён пачаў аздабляць усю вось гэту тэрыторыю. 30 000 коп літоўскіх грошай заплаціў ён за гэта, і незлічоную колькасць уклаў у будаўніцтва. Запрасіў вядомага італьянскага архітэктара, які збудаваў вось у стылі барока гэты палац, і ў 1617 годзе муры, ў асноўны парк, усё гэта было завершана. В 1644 годзе ўжо сын Льва Сапегі, Казімір Леў Сапега, ён прымаў тут караля польскага, вялікага князя літоўскага Уладзіслава IV Вазу з усёй сям'ёй. 9 дзён тут балявалі. Каралю настолькі спадабалася, што не хацеў з'язджаць. Распавядзіце, калі ласка, пра ўладальнікаў род Сапегаў. Адзін з самых старадаўніх і самых заможных родаў Беларусі. Сапегі яны паходзілі яшчэ з 15 стагоддзя. А найбольш знакамітыя прадстаўнікі, вось названы Леў Сапега, адзін са стваральнікаў статуту Вялікага княства літоўска 1588 году, канцлер, вялікі гетман, чалавек, якому стаіць некалькі помнікаў у сучаснай Беларусі. Гэта яго сын, вось Казімір Леў Сапега, Александр Сапега, канцлер Вялікага княства літоўскага у канцы 18 стагоддзя. Гэта Дамінік Сапега. Род Сапегаў, чым ён знакаміты? Тым, што гэта фактычна другі пасля Радзівілаў род па багаццю і па уплыве на гісторыю Беларусі. На сённяшні момант мы можам сказаць, што Сапегі яны былі некаранаванымі каралямі Беларусі ў другой палове 17-го, пачатку 18 стагоддзя. Ружанскі замак, разбурэнне і аднаўленне. Дарэчы, гэта пытанне, яно добра звязанае, таму што, дзякуючы таму, што Сапегі яны сталі некаранаванымі каралямі, быў такі Казімір Ян Сапега, гетман Вялікага княства літоўскага. Ён, фактычна прысвоіў сабе ўладу караля, пачалася грамадзянская вайна. Тут розныя кажуць, што па-рознаму было, але супраць Сапегаў выступіла цэлая канфедэрацыя беларускай шляхты на чале з радзівіламі. Гэта самы канец 17 стагоддзя. Замак быў моцна разбураны ў час гэтай вайны. Хоць першае пашкоджанне ён быў у час крывавага патопу 1655 годзе атрымаў, а ў 1698 годзе яшчэ больш разбурылі ў час грамадзянскай вайны. Пасля адразу была паўночная вайна, у Ружанах нават нейкі час гасцяваў, скажем так, у двухкосці Карл XII, шведскі кароль, шведы праходзілі. Так што вось нашчадкам Льва Сапегі, у прыватнасці Александру Сапезе, таксама канцлеру Вялікага княства літоўскага, даводзілася наймаць архітэктара. Быў такі Самуэль Беккер, які адбудаваў гэты палац фактычна нанова. І гэта было ўжо ў 80-е гады 18 стагоддзя. І ў 1784 годзе зноў жа сюды прыехаў ужо апошні кароль Рэчы Паспалітай Станіслаў Аўгуст Панятоўскі. Дарэчы, таксама з Берасцейшчыны, земляк, у нейкім сэнсе Сапегаў. І ён таксама здзівіўся, наколькі гэты палац велічны, наколькі ён магутны. Пазней, калі казаць пра разбурэнні, гэта Першая сусветная вайна, гэта Другая сусветная вайна, і гэта ўжо аднаўленне ў 21 стагоддзі. Замак і музей сёння.
На сённяшні момант адноўлена некалькі вежаў, 4 экспазіцыйныя залы ёсць, якія прадстаўляюць гісторыю ружанаў і гісторыю Вялікага княства Літоўскага. Можна прыехаць, можна паглядзець. З 2008 году ідуць аднаўленчыя працы. У 2015 годзе першая чарга аднаўлення была скончана. Ружанскі палац паступова ажывае, паступова аднаўляецца. Андрусь, нейкія цікавосткі звязаныя з нашай тэмай. Трэба сказаць, вяртаючыся трошкі назад, што рэзідэнцыя Сапега ў Ружанах і палац, ён быў не толькі палацам прыватным, таму што, я казаў, створаны быў Львом Сапегам спецыяльны комплекс для захавання архіўных дакументаў. Там быў архіў Вялікага княства Літоўскага, частка архіву нейкі час. І там была самая вялікая у 19 стагоддзі беларуская бібліятэка, якую, на жаль, вывезлі вось у Пецярбург, таму што сапегі удзельнічалі ў паўстанні 1830-1831 году. І вось гэту бібліятэку, як казалі, што месяцамі нават вывозілі, столькі было розных цікавостак і розных тамоў вось старажытных кнігаў. На сённяшні момант, калі мы кажам пра аднаўленне вось Ружанскага палацу, мы не толькі аднаўляем такую нейкую цікавостку ў якасці, ну, скажам, што вось прыгожа выглядала, але гэта мела важнае гістарычнае значэнне. І незвычайна прыгожы выгляд мела. Быў тэатр, тэатральная трупа, аркестр толькі складаў сапегаўскі 40 чалавек. І калі прыязджаў, напрыклад, у канцы 18 стагоддзя Станіслаў Аўгуст Панятоўскі, то яго сустракалі такім спектаклем, які нават на ягоным каралеўскім узроўні сказаў, што ён мне запомніўся. І гэта ўсё было, гэта культурны цэнтр. Таму, калі адраджаецца палац, мы спадзяемся, што адродзіцца і культура. Ружанскі палац – адзін з буйнейшых палацавых комплексаў Беларусі. Помнік архітэктуры 16-18 стагоддзяў. Стыль – позні класіцызм з элементамі барока і ракако. Яго часта называюць беларускім Версалем. Каштоўнасці былога палаца – вялікая бібліятэка, багаты рукапісны архіў, карцінная галерэя, аранжарэя. Гонарам з'яўляўся асобна стаячы будынак тэатра, вакол якога размяшчаўся англійскі парк. Палац Сапегаў у Ружанах неаднойчы быў зоркай кіно. Кінастудыі «Беларусьфільм» і «Казахфільм» тут здымалі фільмы. Комплекс знаходзіцца пад аховай дзяржавы з 1953, а з 1988 ён аб'яўлены помнікам рэспубліканскага значэння. Ружанскі палацавы комплекс – вынік працы не аднаго пакалення майстроў і архітэктараў. Сёння працягваецца рэстаўрацыя. Гэта значыць, што мінулае не забыта і багата гістарычная спадчына нашай краіны паступова адраджаецца. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, калі ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!